Дзень добрый, панове! Вёска Касута, Вілейскі раён, Мінская вобласць, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, дык што, паважанае панства, хадземце глядзець, што тут ёсць сёння і што тут было калісь. За мной. Маёнтак Касута, ну, як мясцовыя жыхары называюць Касута, значыцца, з'явіўся на велізарных землях Куранецкай воласці як вынік вялікакняскага падаравання. І кажуць, на пачатку гэты маёнтак нават не меў сваёй назовы, а ў дакументах пісаўся проста, значыцца, іменню Куранцэ. Ну, але як жа без назовы? Без назовы нельга. І пазней маёнтак атрымаў, значыцца, сабе імя Касута вось ад рэчачкі Касутка, на беразе якой і размясціўся. Ну, а хто ўжо назваў гэту рэчку так? Касутка. Ну, тут, панове, ну, думаю, не рыбакі, які тут сядзяць сёння на ёй, а мусіць тыя людзі, якія на гэтай рэчцы пасяліліся здаўна. Ну, а пасяліліся тут людзі, паважанае панства, вельмі даўно. Можа, нават яшчэ ў тыя часы, калі вось маці зямельку нашу на свае плечы ўзялі 3 чарапахі, ну, ці 3 кіты. І гэта як ужо каму падабаецца. Вось навукоўцы, значыцца, яны, калі вялі раскопкі на берагах рэчкі, то яны знайшлі рэшткі аж 2 старажытных паселішчаў аж каменнага веку. А каменны век, паважанае панства, гэта самая старажытная эпоха у развіцці чалавецтва. Во. Так што людзі, якія тут жылі вось на берагах Касуткі, яны, мусіць, спакойна яшчэ маглі спускацца на край зямлі і бачыць тых 3 чарапах, на якіх і трымалася колісь наша зямелька. Вось такія, панове, справы. Рэчка Касутка была вельмі прыгожая рачулачка такая. Ну, але калі будавалі вось гэтае вілейскае водасховішча, значыцца, у мінулым стагоддзі, ну, то пры будаўніцтве вось гэтая рэчачка Касутка і старажытныя стаянкі, і вёсачкі, якія тут былі, і хутаркі, яны ўсе схаваліся вось пад вадою гэтага вялізнага штучнага возера. Ну, і сёння ж на тых, значыцца, стаянках старажытных каменнага веку жывуць ужо рыбкі, якіх ловяць вось мясцовыя рыбакі. Ад мяне уцякае, а мой міленькі галуб сівенькі ад мяне уцякае. А ў вішнёвым садочку там зязюля кукуе, а я не знаю, я і не ведаю, дзе мой мілы ночуе. А я не знаю, я и не ведаю, где мой мир.
Ну, поважанное панство, значит, что? Чарапахи чарапахами, рыбаки рыбаками, а вось у летапісы гэтая вёсачка Касута, ну, так мясцовы кажуць Касута, потрапила яшчэ аж напрыканцы 15-го стагоддзя у 1499 годзе. І была Касута ўласнасцю князёўны гальшанскай Ядвігі Александраўне. Ну, а ёй, значыць, Касута жа потрапила праз мужа. Пасля смерти мужа Барташа Мантоўтавіча. Ну, а Мантоўтавічы, панове, гэта былі хлопцы. О, хлопцы былі. Верай і праўдай служылі князю і бацькаўшчыне, і землі просто так яны не атрымлівалі. У вялікім княстве літоўскім Мантоўтавічы гэта былі дзяржаўныя дзеячы, і адносіліся яны да гербу тапор. Вось так выглядаў да гербу. Мантоўтавічам вось гэтая вёсачка належала недзе да першай паловы 16-го стагоддзя. Ну, а там вось сын Барташа Мантоўтавіча Станіслаў памёр, ну і вёсачка гэтая Касута ўжо стала ўласнасцю ягонай жонкі, значыць, жонкі Станіслава Ядвігі Алехаўны. Ну, а так крышачку пагаравала, ды і замуж сабралася. А тут жа гаворыцца як, ну што на лаўца і звер бяжыць. А тут ужо трэці раз вырашыў пашукаць свайго шчасця і віленскі кашталян Станіслаў Янович Кезгайла. Ну, ён расказаў аб сваім намеры ядзі, тая таксама захацела жыць у шчасці і гора не ведаць. Ну, яны ўзялі, пажаніліся. Ну, як яны жылі ў шчасці ці не, я вам не скажу, а вось што да гэтай вёскі, то яна ўжо стала уласнасцю, значыцца, роду Кезгайлаў. Ох ты, мамко, живешня, ох ты, мамко, вишня тия в тебе лишь. Я давала мать и дочку, и в чужие люди. А хто же мене же моя гамко довучати будь. Ой, навуча дольку, близкие соседи. Ой, розказвать і моя доньку, що й показвать будь. Вось з гэтага слаўнага роду Кезгайлаў у 1529 годзе Касута была ўласнасцю Станіслава Станіславіча Кезгайлы. А Станіслав Станіславіч, он адначасова вось быў як старостам жамойскім, так і кашталянам трокскім. І быў, кажуць, гэта вельмі ж багаты чалавек. І багацце сваё ён страціў не на сябе, вось толькі звычайна гэта зараз робяць. Ну, а ўкладаў гэтыя грошы ён у сваю айчыну, бацькаўшчыну, Вялікае княства Літоўска, ну, як сёння кажуць, у Беларусь. Ён, вось уявіце сабе, з усіх сваіх маёнткаў у войска Вялікае княства Літоўска пастаўляў аж 371 узброенага конніка. Во. А з маёнткаў жонкі у войска ВКЛ ён ставіў 246 узброеных коннікаў. Во. Ну, адным словом, на свае ўласныя грошы ён узброіў амаль цэлае войска. Пры Станіславе Кезгайлу, панове, вось Касута была цэнтрам маёнткам, у які ўваходзілі вось і некалькі суседніх вёсак. І вось гэты маёнтак Касута налічыў аж 206 дымоў, паважанае панства. О, як колісь тут было. І я вам скажу, што слаўныя людзі вось кіравалі гэтым маёнткам Касута. Вось пасля Кезгайлаў сюды прыйшоў Ян Глябовіч, Ян Юрьевич, о, панове, гэта быў чалавек, я вам скажу. Канцлер Вялікае княства Літоўска быў адзін час. Ён удзельнічаў у вайне з маскоўскай дзяржаваю, а значыць, у 1534-37 годах. А таксама ён удзельнічаў і ў перамовах аб перамір'і з гэтай дзяржавай. А яшчэ Ян Юрьевич Глябовіч вызначаўся верым такім ярым староннікам вось незалежнасці Вялікае княства Літоўска.
Ну, а ў Яна Глебовича вось маёнтак Касута набыў біскуп жамойцкі Вацлаў Вярбіцкі. І кажуць, выклаў грошай шмат за гэтую вось Касуту. Гавораць, недзе 1500 коп літоўскіх грошай. Вось. Ну, а пасля Вярбіцкага, значыцца, Касута трапляе да князёў Вішнявецкіх. Ну, а там праз Ганну Вішнявецкую она потрапіла да сапегаў. Ну, карацей, вось, што не род, то вось знакамітасці тут у Касуце. Ну, і ўсе гэтыя знакамітасці, ўсе гэтыя слаўныя людзі, яны для Касуты нешта сваё рабілі. Вось, напрыклад, сапегі, дык тыя ўзялі і далі фундуш на будаўніцтва тут уніяцкага базылянскага манастыра. Монахі-базыляне, панове, яны з'явіліся вось на Беларусі пасля заключэння Брэсцкай уніі ў 1596 годзе. Вось у Брэсце ў гэтым годзе была заключаная унія паміж вось праваслаўнымі Беларусі і Украіны і каталікамі. Вось пры ўмове падпарадкавання рымскаму папе і пры захаванні ўсіх праваслаўных абрадаў. Ну і вось гэтая унія, она пачала даволі хутка разрастацца на нашых землях. Пачалі будаваць вось уніяцкія храмы, манастыры, пры монастырах школы, у якіх пачалі выкладаць вось монахі-базыляне. Ну і вось калі школка такая была на Беларусі, то выкладанне ішло на беларускай мове, калі на Украіне, то на украінскай. Дык вось такі уніяцкі манастыр і школку заснавалі тут на пачатку 17 стагоддзя сапегі. Ну, а пасля сапегаў тут пачаў уладарыць такі Себасцьян Свяцкі. Дык вось Себасцьян Свяцкі ў 1638 годзе вось, значыцца, базылянскаму манастыру гэтаму аддаў частку маёнтка гэта свайго Касута, вось суседнія вёскі. А ў самой тут вёсцы Касуце ён выдзеліў грунт зямлі вось пад могільнік і пад уніяцкую царкву Успення Пресвятой Багародзіцы. І магчыма, што вось гэтыя колішнія могілкі і ёсць тыя могілкі, дзе хавалі монахаў-базылян. Тут колісь вось і сам манастыр быў. І тут на гэтых могілках вось захавалася яшчэ каплічка такая колішняя. Ну і, можа, гэтую каплічку яшчэ будавалі яшчэ самі уніяты.
Уніяцтва, панове, стала па-сапраўднаму нацыянальнай верай беларусаў. Уніяцкія святары набажэнствы ў храмах вялі на беларускай мове. І вось уніяцкая царква, яна захоўвала як бы з аднаго боку ад паланізацыі, што ішла праз касцёл, а з другога боку ад русіфікацыі, што ішла праз праваслаўную царкву. Пры гэтым вось захоўваючы нацыянальную адметнасць беларусаў. І беларусы задавальнення будавалі вось уніяцкія храмы. Уявіце сабе, што на пачатку 18-го стагоддзя на Беларусі вось было 283 каталіцкія парафіі, 144 праваслаўныя і аж 1199 уніяцкіх парафій. Калі уніяцтва вось вялікі княства літоўскі было ў сваёй моцы, вось то тут якраз у тыя часы у Касуце нарадзіўся і хадзіў вось у школку пры базылянскім манастыры вучыцца літары складаць у словы, а словы ў сказы Піліп Орлік. Гістарычная даведка. Орлік Піліп Сцяпанович нарадзіўся 22 кастрычніка 1672 года у вёсцы Касута Вілейска района. Памёр 24 мая у Румыніі у 1742 годзе. Украінскі дзяржаўны дзяяч з беларуска-шляхецкага роду і герба Навіна. Пасля смерці бацькі у бітве з туркамі пад Хоцінам маці Орліка Ірына Малахоўская пераехала з сынам у Кіеў. Вучыўся у Кіева-Магілянскім калегіуме. До 1702 года служыў у генеральнай вайсковай канцылярыі. З 1702 генеральны пісар, паплечнік гетмана Івана Мазепы. Пасля Палтаўскай бітвы 1709 года разам з Іванам Мазепай і шведскім каралём Карлам XII эмігрыраваў у Турцыю. У 1710 годзе пасля смерці Мазепы быў абвешчаны гетманам. Жыў у Швецыі, Германіі, Польшчы, Францыі, Грэцыі. Падбіваў многія дзяржавы на інтэрвенцыю супраць Расіі. Аўтар дыярыуша Піліп Орлік і іншых мемуараў. Імя Орліка згадваецца ва ўкраінскіх народных думах. Піліп Орлік, паважаныя, ён увайшоў у гісторыю як гетман Украіны на выгнанні і як аўтар першай украінскай канстытуцыі. Піліп Орлік як чалавек вельмі адукаваны, як дасведчаны ў дзяржаўнай справе, як змагар за незалежнасць. Ён змог стварыць вось такі дакумент, які увабраў у сябе найлепшыя дасягненні прававой думкі і дэмакратыі. І назваў ён гэты дакумент «Канстытуцыя правоў і вольнасцей войска Запорожскага». І вось у 90-х годах мінулага стагоддзя, калі наша суседка Украіна атрымала незалежнасць, то яна вось гэты дакумент, напісаны Піліпам Орлікам, прыняла за першую украінскую канстытуцыю. Яшчэ ў 1710 годзе Піліп Орлік пісаў вось аб стварэнні незалежнай украінскай дзяржавы, аб яе межах і аб забеспячэнні дэмакратычных правоў для ўсіх саслоўяў жыхароў Украіны. Ну і, канешне, гэта не падабалася расійскай імперіі. І Пётр I вось абвясціў амністыю Піліпу Орліку, запрасіў яго разам з сям'ёю, але Піліп Орлік быў вельмі вопытны і разумны чалавек, каб паверыць такому цару, як Пётр I. І вось тут, дзе нарадзіўся Піліп Орлік, і дзе малы бегаў без штаноў, украінскай дыяспарай быў пастаўлены вось гэты валун у памяць аб гетману. І будзем спадзявацца, што ў хуткім часе на гэтым самым месцы будзе пастаўлены помнік нашаму земляку і гетману Украіны. Піліп Орлік на кані, у адной руцэ гетманская булава, а ў другой канстытуцыя. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Александр Пушкін ось у сваёй паэме «Полтава» малюе вобраз Піліпа Орліка ось такім адмоўным, жестокім і свірепым. Ну і гэта зразумела, таму што Піліп жа Орлік, ён змагаўся за незалежнасць Украіны ад Масквы, і якім жа ён быў павінны быць у той бойцы. А вось ва украінскіх народных думах Піліп Орлік заўсёды выступае у вобразе нястомнага змагара за шчасце і волю сваёй айчыны. Вось Піліп Орлік доўгі час жыў у Францыі, і там увекавечылі яго імя. У 20 стагоддзі, пабудаваўшы недалёка ад Парыжа аэрапорт Орлі. Як кажуць нашы гісторыкі, што і на мапе Францыі адбілася імя беларускага шляхціча. Калі святкавалі 335 гадоў з дня нараджэння нашага славутага земляка Піліпа Орліка, то вось на Беларусі гэта святкаванне пачалося менавіта вось у гэтай царкве. Тут прайшоў малебен у памяць аб Піліпу Орліку. Царква, панове, гэта была пабудаваная ў 1868 годзе з бутавага каменю і асвяцілі яе ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, зглянься на нас, зніми тяжкі кайдани, що крають тіло козацьке, болять криваві рани. Що крають тіло козацьке, болять криваві рани. Ой, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, зглянься на нас, визволи нас. Вось шмат, панове, з якімі цікавымі людзьмі звязана гэта вёсачка Касута, і шмат якім знакамітым радам яна належала. А тут жа пасля вось святкіх уладарлі Тышкевічы, Пузыны, Сулістроўскія, Крываблоцкія, Ромеры, Тукалы, пра якіх можна расказваць. Ну і вы самі, панове, цікаўцеся сваім вось радаводам, цікаўцеся сваімі каранямі, якія даюць вам жыццёвую моц. Поспехаў вам і ўсё самага найлепшага. Да пабачэння!